Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Сёлетняя прэзідэнцкая кампанія паставіла Беларусь перад самым сур'ёзным з 1996 года палітычным крызісам. І эксперты не выключаюць, што пад пагрозай па выніку апынецца нават суверэнітэт нашай краіны. Ці каштоўнасць для грамадзян Беларусі незалежнасць і суверэнітэт, прычым тут выбары і ці гатовыя улады і грамадская супольнасць аб'яднацца ў абароне гэтага суверэнітэту, мы сёння і абмяркуем з маім госцем у студыі, а гэта палітолог, дырэктар Інстытута палітычных даследаванняў «Палітычная сфера», сузаснавальнік Міжнароднага кангрэса даследчыкаў Беларусі Андрэй Казакевіч. Добрый дзень, спадар Андрэй. Добрый дзень. Нагодай для нашай сённяшняй сустрэчы стала даследаванне, вынікі якога вы апублікавалі. Даследаванне тычылася вось менавіта гэтага пытання, ці каштоўнасць суверэнітэт краіны для беларусаў. Але пачну я, можа быць, з такой увогуле з прэамбулы. А чаму вырашылі гэтае даследаванне менавіта зараз зрабіць? Ну, ідэя была вельмі простая. 27 ліпеня спаўняецца роўна 30 год з прыняцця дэкларацыі пра суверэнітэт, тады яшчэ Беларускай Савецкай Сацыялістычнай Рэспублікі, што стала вельмі важным этапам у атрыманні Беларусю сваёй дзяржаўнасці, незалежнасці і, уласна, самого суверэнітэту. Для нас, нам падавалася, гэта была добрая нагода проста неяк адрэфлексаваць вось гэтыя 30годдзі, ну і зразумець, што гэта зараз для людзей. Хто праводзіў даследаванне? Распрацоўка даследавання была праведзена маім інстытутам «Палітычная сфера», а непасрэдна сацыялагічную частку, то есть самого пытання, рабіў Андрэй Вардамацкі, ягоная беларуская аналітычная майстроўня «Новак». Наколькі я разумею, само даследаванне, гэта вот апытанні там ці ўвогуле там вызначэнні, там размовы з людзьмі, яны адбываліся колькі месяцаў таму. Так. А потым пачалася выбарчая кампанія. І тут, а сёння ўвогуле, я чытаю Facebook, уся спрэчка ўвогуле, нават не тое, што паміж, скажем, прыхільнікамі языка і прыхільнікамі мовы, але нават паміж беларускамоўнымі, вось гэтае пытанне. Беларусацэнтрычнасць, беларуская мова, незалежнасць вот на першым месцы. Ці ведалі, пачынаючы гэта даследаванне, што зараз вось такая актуальнасць? Ну, конечно, не. Ніхто не мог прадказаць, што адбудзецца наступныя месяцы, і, конечно, шмат што было просто нечаканым. Але пры гэтым гэта все-таки тое, што я б назваў вечным пытаннем, да, для беларускай палітыкі. Прынамсі, пакуль што ўсе гэтыя праблемы не зняты, яны не здымаліся ўсе апошнія 30годдзі. Таму у любым выпадку я лічу, што вельмі важна над такімі рэчамі назіраць. Тому што мы зараз бачым падчас кампаніі ўсе гэта складаныя сітуацыі, то есть няма дакладных падзелаў. Да? Все з аднаго пункту гледжання выступаюць за суверэнітэт, з іншага боку ніяк не могуць гэта выразна сфармуляваць, што ўлады, што альтэрнатыўныя, скажем так, кандыдаты. Да? Ну чаму Лукашенко ж ужо, як мінімум год кажа пра тое, што незалежнасць это вот святое. Ну так, но ўсе ж разумеюць, што пры гэтым вядуцца нейкія таемныя перамовы з Масквой. Ніхто не ведае змест гэтых перамоваў. Гэта ёсць сутнасць гэтай двойственнасці, да, што канчаткова гэта пытанне, на жаль, да гэтага часу не вырашана. Такім чынам, каб такое пытанне нават ніводным палітыкам не ставілася. Дакладней, каб толькі яно паставілася, так яно адразу знікала бы з, скажем, нейкага публічнай палітыкі і ператвараўся ў маргінал. Вот пакуль што у нас все-таки, на жаль, да, вот у Беларусі як дзяржавы мы не маем такой сітуацыю. І многія палітыкі, у тым ліку і сам Александр Лукашенко, яны гуляюць як бы фактычна ў двойную гульню. З аднаго пункту гледжання так суверэнітэт, так незалежнасць, але з іншага боку, тады чаму гэтыя перамовы з Расіяй не з'яўляюцца публічнымі, чаму мы не ведаем, якія ўмовы ставіць Расія, чаму мы мусім толькі там спажываць нейкія чуткі, нейкія такія, паўфразы, намёкі і гэтак далей. І, дарэчы, што тычыцца альтэрнатыўных кандыдатаў, тое самае. Нягледзячы на тое, што ўсе фармальна прызналі гэта як важную каштоўнасць,
вызначыцца канкрэтна, скажем, па знешнепалітычным пытанням, па пытанням супрацоўніцтва з Расіяй, пытанняў глубіннай інтэграцыі, супрацоўніцтва там, в прынцыпе, ўсё зразумела. Ну, мне падаецца, гэтага вельмі недастаткова для того, каб просто разумець, што пазіцыя людзей дакладная, і гэта пытанне для іх просто не стаіць. Пытанне за ці супраць суверэнітэту. Вот, нягледзячы нават на тое, што усе штабы вось гэтых альтэрнатыўных кандыдатаў, мы зараз не кажам пра штаб аб'яднаны, так бы мовіць, трох гэтых асобаў, там Ціханаўская, Калеснікава і Цэпкала, а нават калі вот лідары штабоў былі, Бабарыка, там, скажем, Цэпкала у мяне в эфіры, яны ўсе абодва казалі, што незалежнасць гэта святое. У той жа час вот, вы адзначаеце, што вот знешнепалітычны вектор сапраўды не вельмі выразна быў у іх пазначаны. Але што вы маеце пад выразнасцю пазначэння знешнепалітычнага ўсходняга вектару? Не, ну, прынамсі, калі мы кажам пра суверэнітэт і незалежнасць, гэта значыла б, што ніякай паглыбленай інтэграцыі. Эканамічнае супрацоўніцтва так, ніякіх наднацыянальных інстытутаў, ніякай адзінай валюты. І вот, ну, вот і все далей па спісе. Да? Вот мне падаецца, што вот такая пастаноўка вельмі дакладнай мяжы інтэграцыі, да, ці супрацоўніцтва з Расіяй, гэта, ну, мінімальная умова для того, каб чалавек вызначыў сваю пазіцыю па пытаннях суверэнітэта. Ну, давайте не будем спрачацца зараз пра альтэрнатыўных кандыдатаў ці альтэрнатыўныя штабы, ну, прынамсі, пакуль. Тым больш, што я перакананы, што прыхільнікі гэтых кандыдатаў ці гэтых штабоў, ці сябра гэтых штабоў могуць зараз вельмі пераканаўча нам даказваць, і сапраўды у тым жа самым інтэрв'ю і адзін і другі, той же самы Бабарыка і Цэпкала выступалі за выключна там фінансавыя, там эканамічныя, камерцыйныя адносіны з Расіяй, за супраць адзінай валюты і гэтак далей. Давайте пра іншае спачатку. Ну, Лукашенко таксама можа сказаць, што ён супраць адзінай валюты, да? І таксама у яго можна знайсці шмат фразаў вот пра тое, што ён там не збіраецца здаваць суверэнітэт, не збіраецца там будаваць наднацыянальнай структуры. Тут заўсёды пытанне ў дэталях, да? Для того, каб проста людзі гэта прапісалі вельмі дакладна і вот пазначылі сваё разуменне гэтай мяжы, да? Далей якой Беларусь не можа пайсці. Вот я б сказал, што гэтага я все-таки не пачуў, хаця, магчыма, я нешта прапусціў, памыляюся, тут я уже не буду... Вот, Андрей, я вас усё хочу да даследавання, а вы мяне ўсё ў сучасную палітычную сітуацыю. Добра, тады пра сучасную палітычную сітуацыю таксама можа быць вельмі важнае пытанне, калі мы ўжо пра гэта пачалі. Наколькі я разумею, зараз асноўная мэта таго ж самага аб'яднанага штаба скінуць дзеючую ўладу, перамагчы Лукашэнку, а далей, маўляў, ужо, ну, па-першае, прызначаем новыя выбары, а ўжо абраны на свабодных сумленных выбарах там ці кандыдаты на гэтых сумленных, яны ўжо хай прадстаўляюць дакладныя праграмы з прапісанымі дзеяннямі, там ужо будзем разбірацца. Задача гэтых, то тут навошта? І праграма іншая, апроч скінем дзеючую ўладу, і вот гэтыя падрабязнасці прапісання, яны не так ужо і патрэбныя. Ну, прынамсі, так лічыць, можа быць, у альтэрнатыўным штабе. Ну, яны могуць мець права на такое меркаванне, але мне, скажем, так, у гэтых рамках все адно застаецца незразумелым. То есть, чаму не акрэсліць пытанне нейкіх базісных каштоўнасцяў, ну, той же самы суверэнітэт, скажем, да? Тое, што, скажем, па ідэі не мусіць адмаўляцца нікім, ні падчас вот гэтых выбараў, ці там, ці пад нейкіх наступных, гэта першае. Па-другое, мне там абсолютно незразумелы механізм. Хто гэтыя паўгады будзе прэм'ер-міністрам, напрыклад, якая будзе палітыка праводзіцца. За паўгады тут можна шмат што зрабіць, тым ліку, скажем, і знешнія актары могуць змяшацца, да, ва ўсе гэтыя працэсы. Хто сказаў, што вот без таго, каб прадумаць дакладныя механізмы, можна будзе правесці свабодныя сумленныя выбары, да, вот тымі людзьмі, якія проста прыйдуць да ўлады, не маючы ні досведу, не разумеючы таго, што такое гэтыя сумленныя выбары. Ну, вот разумееце, это... Ну, тут вельмі шмат ёсць пытанняў. Хаця я, конечно, разумею гэту палітычную пазіцыю, разумею яе логіку, я не збіраюся яе крытыкаваць так агульна, але тым не менш, ну, ёсць шмат пытанняў, калі мы пачынаем думаць пра дэталі, пра механізмы, а не толькі пра такія прыгожыя словы, як там вот выбары свабодныя, там сумленныя і гэтак далей.
Добра, давайте ад вялікай палітыкі. Я з вами тут згодны у прынцыпе, што любы больш-менш сур'ёзны палітык, ён павінен вось усе гэтыя нюансы вызначаць, прапісваць, прамаўляць у сябе асабіста. Але ўсё ж такі яны арыентуюцца, палітыкі, ну, пры нармальнай палітычнай сістэме, сітуацыі і так далей, на настроі грамадства. Я згодны. Давайте до настрою... Да, вот настрой, я просто, может, тогда одну фразу еще скажу, да, что вы правильно вельми сказали, что принаймні для себе, вот, да, людям, конечно, все это прописывать там в 28 пунктах, там, не ведаю, 1000 пунктов не обовязково. Але вот у меня есть ощущение, что вот у гэтай коаліцыі, да, яны нават для сябе гэтага не прапісалі. То есть, прынамсі, я там не бачу тых палітыкаў, тых асобаў, якія ну, вот, рабілі ўражанне, што яны тут разумеюць. Гэтыя механізмы і вот гэтыя складанасці, звязаныя з, ну, назовем гэта так, пераходным перыядам. Вот. Ну да, людзі новыя ў палітыцы, ім яшчэ шмат што даведацца трэба будзе. Ну, часу вельмі мала, але можа быць, эксперты там нейкія дарадцы, у іх ёсць, якія падкажуць. Давайте да грамадскіх настрояў. Все ж таки, вось па гэтым вельмі важным пытанні. Ці з'яўляецца для іх палітычнай каштоўнасцю суверэнітэт і незалежнасць краіны. Беларусаў якое стаўленне? Ну, я б сказаў, што відавочна і адназначна для абсалютнай большасці насельніцтва, нягледзячы на ўсе складанасці і супярэчлівасці, суверэнітэт з'яўляецца палітычнай каштоўнасцю. Конечно, калі мы пачынаем уже казаць пра дэталі, то, ну, грамадства расколата і па-рознаму разумее суверэнітэт і ягоную каштоўнасць, але то, што гэта каштоўнасць, гэта відавочна. Далей мы ўжо глядзім пра тое, наколькі гэта вялікая каштоўнасць, да? І ці можа яна быць параўнальная з нейкімі іншымі рэчамі, напрыклад, там эканамічны дабрабыт, там, ці эканамічны рост, ці там эканамічныя выгоды, якія атрымуе краіна там ад супрацоўніцтва з іншымі краінамі. Тут ужо бачны вельмі сур'ёзныя разыходжанні. Ну і з тых людзей, якія лічаць палітычны суверэнітэт і незалежнасць у якасці асноўнай палітычнай каштоўнасцю, ну, па нашым даследаванні гэта прыкладна там 26, 28, 29% насельніцтва. То есть каля чацвёртай часткі, каля траціны. Вот прыкладна так. І пры такім вось падыходзе, пры такой раскладцы, як выглядаюць на сёння прыярытэты знешняй палітыкі Беларусі? Прыярытэтамі для абсалютнай большасці па розным пытанням, якія мы там задавалі, гэта можна бачыць, это, конечно, эканоміка. Гэта экспорт, гэта новыя тэхналогіі. На трэцім месцы апынулася пытанне бяспекі, ну, злачыннасць, тэрарызм і гэтак далей. Ну і толькі вот на чацвёртым былі пытанні суверэнітэту і незалежнасці, хаця там адрыў паміж гэтымі усімі катэгорыямі незначны. Але все-таки, напэўна, эканоміка гэта абсалютны прыярытэт для там 60-70, пэўна, адсоткаў насельніцтва. Ну, нават калі ўлічваць, што у Беларусі на дадзены момант не вельмі высокі ўзровень дабрабыта ў людзей, не шмат зарабляюць грошай і гэтак далей, але нават, здаецца, у такіх больш паспяховых эканамічных краінах таксама у прыярытэтах на першым месцы будзе стаяць, вот калі праводзіць такія апытанні, менавіта эканоміка, там, можа быць, дабрабыт і гэтак далей. Што тут здзіўляцца? Не, ну, конечно, я думаю, что такое даследаванне, калі правесці ў Галандыі, там таксама, напэўна, суверэнітэт не быў там на першым месцы, але розніца ў беларускай сітуацыі ў тым, што як успрымаюцца пагрозы, да? Я думаю, што і ў гэтай Галандыі людзі не бачаць пагрозы ні для суверэнітэта, ні для незалежнасці. Той час, як вот па нашым апытанні да паловы насельніцтва, то есть больш за 50%, лічыць, што існуюць рэальныя знешнія пагрозы для беларускага суверэнітэту. Это значит, что есть люди, ну, там, вот, мовно кажучи, там 20%, якія разумеюць, што ёсць пагроза, але пры гэтым готовы вот, как, ну, мовно кажучи, гандляваць часткаю суверэнітэту. Вы ўсё ж таки у сваім
аналітычным артыкуле кажаце, што вот нягледзячы на тое, што палітычнай бясспрэчнай каштоўнасцю суверэнітэт лічыць там до 29% максимум, что, конечно, не мне... максимум, плюс-минус, это... Тут, там же есть помылка закладена, да, в этом доследовании. Ну, эта помылка не довядзе там до 70%, знаешь, вот як мне хотелось бы, до прикладу, бачыць там, а то и до 97. Раз нас уже тут 97, так чаму б і за незалежнасці суверэнітэт не быць 97%. Але ўсё ж таки вы пішаце, нягледзячы на гэта, не ўсё так кепска. Что ж не кепскага? Ну, не все так кепска, потому что есть люди, для якіх, магчыма, суверэнітэт не з'яўляецца абсалютнай каштоўнасцю, то есть они не готовы цярпець там нейкія эканамічныя складанасці для того, как яго захаваць, але пры гэтым яны бачаць, ну, яны гатовы адмовіцца ад часткі суверэнітэта пры пэўных умовах, але, ну, вельмі таких, ну, як бы надзвычайных, да, то есть калі вот до гэтых 28%, умоўна кажучы, мы можам дадаць смела каля 20, там, 25 тых, хто гатовы адмовіцца ад часткі суверэнітэта толькі ў нейкіх надзвычайных сітуацыях. Ну, напрыклад, там значнае пагаршэнне умоваў жыцця, там ці нешта такого плана. Гэта значыць уже палова. І толькі палова насельніцтва, яна неяк вот больш так схільная да атрымання тых ці іншых эканамічных выгодаў. Пры гэтым, калі мы кажам пра кароткатэрміновыя эканамічныя выгоды, то супраць такога сцэнару выказваецца больш за 70%. То есть вот тыя 70%, пра якія вы кажаце. Толькі калі мы кажам пра ўжо нейкі доўгатэрміновы эканамічны эфект, тады вот мы атрымаем гэту 50 на 50. 50, якія не гатовы адмовіцца ад суверэнітэта, нават атрымаўшы доўгатэрміновыя эканамічныя бонусы, і палова, якая ў прынцыпе ў той ці іншай ступені, зноў жа там же гэта група неаднародная, частка з іх больш моцная, звязана з суверэнітэтам, некаторыя меншыя. Вот гэта палова, яна ў прынцыпе, ну, неяк готовая до того, каб вот прыняць абмежаванне суверэнітэту ў абмен на кароткатэрміновыя ці доўгатэрміновыя эканамічныя выгоды. Мяне ўсё ж таки не дае спакою, я вярнуся да гэтага, ўжо сам збіваюся налево направо, не дае спакою вот гэтае ямы 97. Ну, уявім сабе, што гэта сапраўды так. Уявім. Ну, ходять же ж гордо на аватарки ставить, значит, чаму не? Значит, правда. Да, значит, правда. Гэта 97% тых, хто супраць за тое, каб змянілася ўлада, супраць Лукашэнкі. У той же час, калі мы нават не бярем, што это 97, там ще за альтэрнатыўны штаб, аб'яднаны штаб, это ўсе кандыдаты, сярод усіх кандыдатаў няма ніводнага выразна прарасійскага. Ну, вот так вот, не скажешь, вот возьмем вот этого и сразу скажешь, вот этот пророссийский, у яго про гэта сведчыць, вось гэта и гэта. Ну, і про еўрапейскага, ну, канапацкага. І про еўрапейскага хай сабе таксама няма. Ну, можа, яны беларусацэнтрычныя. Так вот, 97 гэтыя. Можна сказаць, што это ўсе беларусацэнтрычныя, гэта ўсе, вот, ну, я не ведаю, якія, там, можа быць, са зброяй не пойдуць суверэнітэт бараніць, але для іх это, ну, нешта азначае. Ну, по нашим даследаванням, гэта до 80 все-таки %. То есть 70-80, я думаю, вот у гэтым дыяпазоне знаходзяцца тыя, для каго суверэнітэт мае істотнае значэнне. Для астатніх, ну, фактычна не. То есть яны неяк моцна ні з гэтым не звязаны. Прычым гэта ж не абавязкова можа быць Расія. То есть гэта можа быць еўрапейскі звяз. Мы не ставілі так пытанне, скажем, на карысць чаго яны гатовы аддаць гэты суверэнітэт. Можа, яны проста касмапаліты, і ў прынцыпе гатовы аддаць суверэнітэт Беларусі на карысць уваходжання ў ЕС. Ну, ЕС, там, ці, я не ведаю, яшчэ там што-небудзь, там, да, можа, это просто радыкальныя прыхільнікі нейкіх ліберальных версіяў, там, вот, што дзяржава, ў прынцыпе, мусіць адмерці, да, то есть, ну, там же трэба разбірацца, і мы, я думаю, будзем з гэтым разбірацца ў наступным даследаванні, якое будзе значна больш глыбокім. Вось, пакуль што мы можам вот зафіксаваць, што так, 70-80% людзей сапраўды лічаць суверэнітэт каштоўнасцю.
А ўжо ці гатовы яны гандляваць ім, ну, умоўна кажучы, да, ці яны лічаць гэта абсалютнай каштоўнасцю, вышэйшай палітычнай каштоўнасцю, там сітуацыя неаднародна. Але тое, што гэта, ну, большасць насельніцтва, абсалютная большасць разумее ў якасці чагосьці вельмі важнага, гэта, ну, гэта так. Прынамсі, наша даследаванне пра гэта сведчыць. Яшчэ ўсё ж таки такое досыць значнае месца ў вашым даследаванні, ну, прынамсі, звярнулі ўвагу ў даследаванні, гэта на расійскі вектар. Чаму? І якія вынікі гэтага апытання, гэтага беларуска-расійскага, так бы мовіць, вектара? Ну, чаму, я думаю, відавочна, у звязі з тым, што вось гэта вся гульня з паглыбленай інтэграцыяй нацягнецца вельмі доўга, і невядома, калі яна скончыцца. Было цікава паглядзець проста, вот, як людзі, в прынцыпе, схільны да таго, да розных сцэнароў, таго, як будуць ісці беларуска-расійскія перамовы. І тут, дарэчы, вынікі якраз такі дастаткова станоўчыя, да? Таму што атрымліваецца так, што вот, зноў жа гэта 26, 27, 28%, яны ўвогуле лічаць, што Беларусь не мусіць звяртаць увагі на інтарэсы Расіі, адстойваць выключна свае. Палова, то есть больш за 50%, яны лічаць, што Беларусь можа ісці на кампраміс выключна па другасным пытанням, то есть па нейкім другасным пытанням. Усе ключавыя пытанні мусяць адстойвацца, нягледзячы на тое, што Расія будзе, ну, прасоўваць нейкі свой сцэнар. І толькі абсалютная меншасць лічыць, што каля 10 там, так, атрымліваецца адсоткаў, яны лічаць, што можна адмовіцца ў выніку гэтых перамоваў ці саступіць не толькі другасныя нейкія пытанні, але таксама і ключавыя. Ну, а ўжо тыя, якія лічаць, што Беларусь цалкам мусіць паводзіць сябе ў фарватары расійскай палітыкі, аказалася менш за 2%. Таму, в прынцыпе, беларусы гатовыя да такого, скажем, ну, супрацьстаяння, да, ці, скажем, супярэчнасці, у лепш гэта так назовем, у стасунках са сваім усходнім суседам. І ну, яны лічаць, што все-таки інтарэсы Беларусі у гэтых перамовах яны мусяць быць на першым месцы, прынамсі ключавыя інтарэсы. То есть, калі мы кажам пра ключавыя інтарэсы, мы атрымліваем больш за 70% насельніцтва лічыць, што гэта мусіць быць менавіта так. Я зараз ось, Андрей, попрошу вас уключить такого аналітика вашей вообще здольности и вот подказать мне вот тыя ўсе лічбы, якія вы агучылі. Зараз мы маем па выніку, там, скажем, ну, ці зараз там прыходу да ўлады іншага там чалавека, ці там, можа быць, на наступных якіх выбарах, неважна, праз паўгода ці праз 5 гадоў, які, ну, так бы мовіць, нібыта кажа за незалежнасць, але там вот таксама вот не прапісвае канкрэтна, ці можа нават і прапісвае, а пасля таго прыходу ўлады пачынае вот гнуць у усходнім накірунку. А давайте вот здадзім вот гэты кавалачак, таму што нам тут будуць такія выгоды, а давайте вот тут мы где-то там поступимся и там вот на колено станем, бо нам тут, может быть, нешта подкинуть тады у мисочку и гэтак далей. Наколькі пры вось такой раскладке лічбавай, якую вы агучылі, лёгка будзе настроі грамадства змяніць? Ну, думаю, змяніць іх будзе вельмі складана. Да? Я думаю, чаму, напрыклад, вся гэта гісторыя з паглыбленай інтэграцыі, яна як бы таемная, таму што баяцца, ну і, в прынцыпе, разумеюць, што гэта крок па вялікаму рахунку, такая паглыбленая інтэграцыя не папулярна. І такі палітык, які гэта будзе рабіць адкрыта, ну, мне, прынамсі, з той сітуацыі, якую мы зараз маем, ён хутчэй будзе губляць папулярнасць. Ён будзе знаходзіцца пад значнай крытыкай вялікай колькасці іншых палітычных сіл, медыя, экспертаў, грамадства. И, конечно, как вот переломить ситуацию таким чином, как вот люди начали верить в то, что такая поглубленная интеграция отповедает их интересам, мне падаецца вельмі складана будзе. Асабліва ў сітуацыі адкрытасці, дэмакратызацыі, да, ну, прынамсі, гэта нам абяцаюць альтэрнатыўныя кандыдаты. У такой сітуацыі мне знайсці такі, вот, ну, скажем так, вот,
змяніць грамадскую думку на карысць такіх выразна прарасійскіх поглядаў мне падаецца будзе вельмі складана. Ну і плюс у такой сітуацыі можна ж чакаць, што грамадзянская супольнасць ці скажем іншыя палітычныя сілы ж не будуць чакаць просто да і сядзець назіраць за тым, як гэта частка суверэнітэту будзе здавацца, будуць неяк дзейнічаць і знаходзіць механізмы для того, каб паўплываць на нового прэзідэнта і каб не дапусціць такой ситуации. Тому мне падаецца, што, конечно, праламліваць сітуацыю ў бліжэйшы час любому прэзідэнту, што дзеючаму, што будучаму будзе вельмі складана. Напэўна, найбольш больш такі верагодны варыянт гэта некае захаванне статус-кво, то есть не рух ні ў той, ні ў іншы бок, а старацца знайсці нейкі такі ці утрымаць той баланс, які неяк склаўся так гістарычна за апошнія дзесяцігоддзі. Вы пачалі і свой, так бы мовіць, справаздачу, якую зрабілі па даследаванню, і зараз наш эфір са слоў, што аплотам суверэнітэта там 29 плюс-мінус. А завяршаеце сказам, я цытую, вынікі апытання дэманструюць важнасць і каштоўнасць нацыянальнага суверэнітэту для абсалютнай большасці беларускага грамадства. І у мяне тут дысананс. Що ж таки расстраиваться, што толькі 28 плюс-мінус, ці радавацца, што для абсалютнай большасці? Ну, гэта вже кожны выбірае сам, да? Там, это як шклянка на палову пустая ці на палову поўная. А аплотам тых, для каго гэта з'яўляецца вышэйшай палітычнай каштоўнасцю, сапраўды 29. Але паўтару, яшчэ 50% лічаць суверэнітэт вельмі важным, да, і гатовы ад яго адмовіцца толькі пры нейкіх ці надзвычайных сітуацыях, ці пры атрыманні нейкіх вельмі такіх сур'ёзных доўгатэрміновых эканамічных выгодаў. То есть все-таки для большасці насельніцтва гэта вельмі важна. А для гэтай групы, для аплота, гэта самая важная палітычная каштоўнасць. Можна ваше яшчэ меркаванне? Ўсё ж таки зараз з пачатку 2020 года і да сённяшняга дня я шмат разоў чуў, што Беларусь, там беларусы, грамадства, сусвет і ўсё астатняе, там космос не будуць ранейшымі, як былі. Пра беларускае грамадства. Якімі вам бачацца гэтыя змены, калі вы іх назіраеце? У грамадстве зменаў пакуль што я б не сказаў пра ўсё грамадства. Я хутчэй мог бы пракаментаваць, якія змены будуць у беларускай палітыкі. Якія? Нарэшце зараз мы даведаемся вынікі выбарчай кампаніі. Якія змены будуць? Скажем так, калі сцэнар будзе такі, што тая ўлада, якая захаваецца, якая ёсць, яна захаваецца, то ён стукнецца з вялікімі праблемамі, звязаным з легітымнасцю. Я не думаю, што большасць насельніцтва будзе ўспрымаць прэзідэнта ў якасці легітымнага. Мне падаецца, уже за гэты бліжэйшыя тыдні нешта выкруціць не атрымаецца. Нават пры чарговай элегантнай перамозе. Колькі там намалююць, же не важна. Галоўнае, што все-таки гэтая дэлегітымізацыя адбылася, і я не маю там сацыялагічных апытанняў. На жаль, у нас гэта фактычна все публічна забаронена. Натуральна, што не публічна яны праводзяцца. Але я думаю, што большасць насельніцтва не будзе лічыць Лукашенка сваім прэзідэнтам. То есть это такі урад меншасці. То есть калі зразумела, што выбары былі нечэсныя, несумленныя, што, скажем, вельмі многія людзі не будуць успрымаць яго ў якасці легітымнага кіраўніка дзяржавы. І што? Я думаю, гэта хутчэй за ўсё, скажем так, нельга прадказваць все дакладна, ўрэшце рэшт гэта грамадства і гэта палітыка, але гэта можа значыць дастаткова працяглы перыяд палітычнай нестабільнасці. Нестабільнасць это не значыць, што там будуць пастаянныя нейкія там пратэсты, але хутчэй за ўсё яны будуць рэгулярна адбывацца. Гэта не значыць, што абавязкова там, скажем, будзе чарговы крызіс улады, але будзе расці унутраная напружанасць. Будзе расці жаданне людзей нейкім чынам выказаць сваё незадавальненне гэтай улады.
будзе жаданне ну неяк супрацьдзейнасць там сабатаваць нейкія рашэнні, разумееце, то есть гэта ну не вот ну вот то, что вот в широком значении можно включить и поняток політичної нестабільності. І у любым выпадку, да, відавочна для мяне, да, што тыя правілы палітычныя, якія склаліся у нас до 2020 году, той сацыяльны контракт, які у нас быў там до 2020 году, ён зараз уже для ўлады не будзе дзейнічаць. Для яе будзе сур'ёзны выклік гэта выбудаваць новую большасць, то есть знайсці новыя сацыяльныя групы, новыя лозунгі, новыя нейкія захады для того, каб все-таки для сябе гэтую большасць тым іншым чынам прыцягнуць і ва ўмовах эканамічнага крызісу, ва ўмовах ну, недахопу фінансавых ресурсаў. Гэта вельмі складаная задача. Тому што, конечно, самы просты варыянт быў бы проста купіць усіх. Але такое адчуванне, што вот на гэта грошай можа не хапіць. Вот, таму вот выбудоўванне гэтай новай кааліцыі гэта будзе такая ну, сацыяльная кааліцыя, да, палітычная магчыма кааліцыя. Палітычная рэформа, про якую зараз шмат хто кажа, канстытуцыйная рэформа. Вот все гэта, конечно, будзе вельмі істотным таким вот выклікам ну, для ўсяго фактычна беларускага грамадства. Не сказаць, што толькі для беларускай улады. Але вы сказали толькі один варыянт, то есть калі гэтая ўлада застаецца, вы ўвогуле разглядаеце варыянт, што ў выніку гэтай выбарчай кампаніі ўлада можа змяніцца? Ну, я б сказаў, што гэта мала верагодна. Напэўна, мне не трэба казаць такія рэчы да выбараў, каб, скажем, не дэматываць людзей, да, і каб просто можа каб, скажем, не ўключацца ў гэту кампанію, да, паназіраць за яе выключна звонку, ну але ўжо калі казаць маю думку, то я не бачу зноў жа механізмаў, якім чынам гэтыя людзі збіраюцца прыйсці да ўлады, да? Просто, скажем, стыхійныя пратэсты дезарганізаваных і так далей да такіх рэчаў не прыводзяць. Для гэтага мусіць быць зусім іншы план. Пакуль што, прынамсі, мы яго не бачым, не ведаю, можа, іх там нешта такое ёсць. Вось, але нават калі гэтыя сілы прыйдуць да ўлады зараз, гэта тым больш будзе, значыць, перыяд палітычнай нестабільнасці і таксама дастаткова працяглы. Разумееце, у нас зараз у краіне няма палітычных інстытутаў альтэрнатыўных, акрамя вертыкалі ўлады. І калі гэта вертыкалі ўлады пачне разбурацца ці раскладацца, это значыць, што будуць вялікая колькасць ну, вакуума, да, які трэба будзе запаўняць новымі палітычнымі партыямі, нейкімі арганізацыямі, якія будуць пастаянна стварацца, потым пачнуцца канфлікты ўнутраныя, выбары зноў жа. Да? Ну, у нас няма досведу сумленных выбараў у Беларусі. Да? І як гэта будзе выглядаць? Як у выніку, якія палітычныя сілы ў выніку усплывуць на паверхню. Все гэта ну, вельмі складна прадказаць. Гэта будзе сапраўды перыяд вот, палітычнай турбулентнасці, палітычнай нестабільнасці і можа быць толькі там праз вот, год-два нешта пачне структуравацца. Мы можам казаць, што вот, да, палітычны працэс будзе выходзіць на нейкую такую ну, на нейкі інстытуцыйны ўзровень. Але я зноў жа скажу, што палітычная стабільнасць, магчыма, і не так кепска, ну, у тым сэнсе, што ўсе краіны рана ці позна мусяць гэта перажываць. Да? Гэта заўсёды пэўны стрэс, але які дазваляе проста рухацца наперад і ну, проста рабіць нейкі прагрэс. Да? І таму і у першым, другім сцэнары, натуральна, пры ўсіх мінусах у гэтым працэсе варта, я думаю, бачыць і нешта станоўчае, што можа адкрыць новыя магчымасці для беларускага грамадства. Ну так, але, на жаль, мы маем таго суседа з усходу, якога маем, і вось гэты перыяд палітычнай нестабільнасці і турбулентнасці, як паказвае гісторыя з Украінай, вот гэты сусед можа вельмі так вот недобра для нас скарыстацца. Ну так, ну але ведаеце, што мы тут можам зрабіць? Мы ж не можам выкрэсліць гэтага суб'екта, да? Мы не можам выкрэсліць ягоны палітычны ўплыў, мы не можам выкрэсліць ягоны эканамічны ўплыў, яго магчымасці ўплываць на Беларусь там праз кошты на энерганосьбіты, праз розныя там праз медыа. У нас самыя папулярныя, напэўна, так і застаюцца, да? Прынамсі па тых даследаваннях, што мы маем, расійскія тэлевізійныя каналы. І ў інтэрнэце таксама, в прынцыпе, ўплывы Расіі дастаткова вялікі. Ну так, гэта тыя умовы, это сыходзячыя умовы, в якіх ўсё гэта так ці інакш будзе адбывацца, разумееце? То есть это не то, што мы можам ад гэтага пазбавіцца, пазбегнуць, ну, скажем, вот там захаваўшы тую мадэль палітычную, якая ў нас зараз ёсць.
і што ў ёй няма фактара Расіі і няма ціску з боку Расіі. Вот ты ж самыя перамовы беларуска-расійскія паглядзіце, да? Таму гэта просто адзін з такіх вот, ну скажем, вот дадзенасць, частка рэальнасці, да, якую трэба будзе мець на ўвазе при любых сцэнарах і просто разумець гэта рацыянальна і старацца ўсё-таки, ну неяк дамовіцца так, каб прамова і такого ну брутальнага ўмяшання просто не было. Дзякуй вялікі. Ну будзем спадзявацца, што ўсё ж таки калі што, то вось 70% яны ўсё ж таки устануць за незалежнасці. Будзем спадзявацца. Дзякуй вялікі. Андрэй Казакевич, Дмітрий Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і е прамовы. Слухайце, глядзіце нас.